Раніца для супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі ў Магілёве пачалася са шматлікіх выклікаў на ДТЗ. Так, з 7 до 9 раніцы ў абласным цэнтры адбыліся 8 аварый. На шчасце, ніхто не пацярпеў. 4 з іх, кажуць інспектары, адбыліся на мосце па вуліцы Каралёва. Яшчэ 2 побач на гэтай жа вуліцы. Прычыны аварый, кажуць УДАІ, аднолькавыя. Вадзіцелі, відаць, не ўлічвалі дажджлівага надвор'я, былі няўважлівымі і не захоўвалі дыстанцыю, ці не вытрымлівалі бакавы інтэрвал пры абгоне і апярэжванні, а некаторыя перавышалі хуткасць.